Так, ну так. Ну вядома ж, вядома. Я гэтую дату на ўсё жыццё запомніў. О, добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Я вельмі рады вітаць вас усіх на пачатку гэтага урачыстага дня. О, а дзе гэта Кася? О, няўжо спазняецца? Я сёння ледзь дачакаўся, каб можна было з ложка ўскочыць і да вас бегчы. Я бягу, Лесічак, бягу. Літаральна хвіліначку. А вось і я. Прывітанне ўсім. А што гэта ты, Лесічак, так рана падхапіўся? О, і гальштук начапіў. Я нешта прапусціла? Ты... Нейкае свята. Ты сёння святкуеш дзень нараджэння і хочаш запрасіць мяне. Я прыйду з задавальненнем. Ты можаш мяне не перабіваць, га? Можаш? Сябры, сёння... Лесік, а чаго ты крычыш? Таму што сёння я прыйшоў раней за ўсіх, каб павіншаваць гледачоў з маім самым любімым святам. Ты пачынай ужо сваё віншаванне. Чаго цягнеш зайца за вушы? Кася, помолчи. Сябры, сёння 12 красавіка, сусветны дзень авіяцыі і касманаўтыкі, з чым я вас усіх вельмі рады павіншаваць. У гэты дзень Юрий Гагарин упершыню полетел в космос. Знаете, каким он парнем был, тот, кто тропку звездную открыл? Пламень был и гром, замер космодром, и сказал негромко он сказал, поехали, он взмахнул рукой, словно вдоль по питерской пронесся над землей. Словно вдоль по питерской пронесся над землей. Ой, Лесик, сапраўды, сёння выдатны дзень. Я думаю, у космосе усе хацелі пабываць, правда, сябры? Але гэта, калі падрасцем. А пакуль трэба ствараць у нашых гледачоў святочны настрой. І як мы будзем гэта рабіць? Прасцей простага. Покажем цікавы музычны мультфільм. Выдатная ідэя, уключай хутчэй. Привіт, Тані сябры! Я вельмі рада сустрэцца з вами менавіта сёння. Вара, прывітанне! І ты таксама хочаш павіншаваць нас з міжнародным днём касманаўтыкі. Тады ты спазнілася. Лесік усю ноч не спаў, каб прыбегчы першым і сваёй радасці падзяліцца. Гэта так. А сёння сапраўды выдатны дзень. І я, вядома, усіх віншую. Дзякую. Але зараз не пра гэта. Мне патрэбна ваша дапамога. Так, мы цябе уважліва І слухаем. гатовыя бегчы па тваіх справах. Якраз бегчы нікуды не трэба, а трэба падумаць. Дык гэта яшчэ прасцей. Зараз мы за хвілінку ўсё прыдумаем і будзем мульцік глядзець. Кася, за хвілінку не атрымаецца. Вось я учора увесь дзень думала і нічога не вырашыла. Дык адна галава добра, а тры яшчэ лепей. Зараз мы хуценька твою праблему і вырашым. Просто нам у школе прапанавалі зрабіць малюнак, які адправіцца на міжнародную выставу. І там яго ўбачаць дзеці з іншых краін. О, дык гэта ж вельмі добра. Так у чым праблема? У чым? Праблема ў тым, што я не ведаю, што намаляваць. Дык гэта ж прасцей простага. Намалюй касмічны карабель. О, які лунае у бязважкасці па касмічных прасторах. Шчыра скажу, я не вельмі добра уяўляю, як выглядае касмічны карабель. Не уяўляеш і не трэба. Давай, Вара, лепей намалюем сапраўдны замак. І прынцэсу на балконе. Замак такі вялікі, прынцэса такая прыгожая, а вакол кветкі. Не, Касечка, не.
Космічны карабель лепшая ідэя. Лесик, не перашкаджай. Мы сур'ёзныя пытанні абмяркоўваем. Вара, якого колеру замак будзем маляваць? Давай такі ружовы і наверсе Пачакай хвіліначку. Замак цудоўная ідэя. Але давайте яшчэ падумаем. А гледачы пакуль мульцік паглядзяць. Выдатная ідэя. Уключаем мультиварку. Я кажу замок. Не, Касечка. Корабель космічны лепшая ідэя. Я кажу замок. Корабель. Я тут корабель. Корабель. Замок кажу. Замок с принцессой. Выбачайце, але вы мне не дапамагайце, а перашкаджайце. Фу, зараз я яшчэ больш заблыталася. А малюнак трэба зрабіць ужо сёння. Вара, я придумала. Давай ты нам загадаешь некалькі самых складаных загадок, а хто першы паспее правильно отказать, то и будет тему для малюнка придумывать. Можна паспрабаваць. Але лепш, Вара, адразу ракету малюй. Не марнуй час. Я усе загадкі ведаю і адказваю вельмі хутка. А гэта мы зараз праверым. Добра, тады я пачынаю. Слухайце уважліва. Загадка першая. Па морі мчыцца, пад ветрам гуляе, да берага дойдзе, адразу знікае. Я ведаю. Я першая отказываю. Гэта... Ой, я забылася. Вот только что ведала и забылася. Тады ты, Лесик, адказвай. Я дакладна не ведаю. Ага, и ты не ведаешь. Але зараз паразважаю. І адкажу правильно. Так. Па моры імчыцца, пад ветрам гуляе, да берага дойдзе, і адразу знікае. А, я здагадаўся. Гэта хваля. Хвалі ветер ганяе па моры, і яны разбіваюцца аб бераг. Правильно, Вара? Правильно, Лесик, малайчина. Да Лесику просто пошанцевала. Больше он правильно отказать не поспеет. Остатние хуткие и головно правильные отказы мои. Ну, паспрабуй. А пакуль што адзін, ну, на мою карысць. Ну, не спрачайцеся. А лепей слухайце уважліва. Загадка другая. Усе яго любяць, чакаюць, а глянуць убачуць, адразу заплачуць. Гэта немагчыма. Некага любяць, чакаюць, а потым плачуць, калі убачаць. Так не бывае. А я, здаецца, здагадалася. Гэта ж проста. Ну, гавары хутчэй. Гэта маё любимае Сонейка. Я, як і ўсе, заўсёды яго вельмі чакаю. Але глядзець на Сонейка, на жаль, немагчыма. Пачынаюць ліцца слёзы. Малайчына, Кася. І лік стаў роўны. Зараз апошняя загадка. Хто адкажа хутка і правільна, той і пераможца. Стоп. Мне потребуется перапынак. Я вельмі хвалююся, и мне просто необходимо проветрить голову перед решающей загадкой. Я обвящаю мультипликацийную паузу. Хитруха. Ну вось, і надышоў час апошняй рашаючай загадкі. Слухайце вельмі уважліва і паспрабуйце адказаць як мага хутчэй. Я готовы. Я так само. Вара, давай. Пачынаю. Ляціць без крыл,
Бяжыць без ног, плыве без ветразя. О, складаная загадка. Але я, здаецца, ведаю правильный адказ. І я, напэўна, здагадалася. Лесик, а давай разом агучым разгадку. Ага, давай. Выдатная ідэя. Давайте на лік 3. Раз, два, 3. Облаки! І гэта правильный адказ. Малайцы! Ура! І што цяпер? Пераможца няма. На якую тэму будзе твой малюнак, Вара? А ведаеце што? Я намалюю наш добраранак. І цябе, Кася, і цябе, Лесик, і сябе. Хай дзеткі з розных краін познаёмятся с такими разумными зайцами. І такой цудоўнай дзяўчынкай. Ой, слухайте, я стамілася. Столькі думаць з самай раніцы мне цяжкавата. Я таксама не супраць адпачыць. Тады давайте паглядзім яшчэ адзін мультфільм. Узмацуем добры ранішні настрой. З задавальненнем. Тады мультфільм. Цішэй! Сябры, Вара ўжо пачала працаваць над сваім конкурсным малюнкам. Трэба, каб мы прыгожа атрымаліся. Ага. А вам, хлопчыкі і дзяўчынкі, час бегчы ў дзіцячыя садкі і школы. Таму ціхенька збіраемся і адпраўляемся па сваіх справах. Але не сумуйце. Час бяжыць хутка. І мы зноў сустрэнемся зранку У нашым добраранку! Що ти?